трапляє. Прывітанне, сябры. Сёння, як заўжды, будзем есці, аж пакуль не заспяваем. Іван Іванович у студыі, Іван Керчук. Вітаю всіх. Так, і што у нас, якая сёння тэма? Давайте ж тэмы, а потым што гатаваць. Бачиш, як прыгожа, гуслі падвялі нас да того моманту, калі ёсць і магія, ёсць і кветачка, якая называецца папараць. Па сакрэту скажу, знайшоў. Ай, ну не... Не прынёс толькі. Да? Не прынёс, але знайшоў. Ну ладно, ну будзем лічыць, што я паверыў. Будзем лічыць, што я паверыў, і сёння будзем мы гатаваць па шматлікіх просьбах бабку. Звычайную бабку, але яна у рэцэптуры чамусьці ідзе бабка мінская. Вось, будзе у нас бабка сталічная. Абсалютна, як заўжды, простыя прадукты. Бульба, тут сала, грудзінка, мука, цыбуля, яйкі, ну, зелянінкі крышку потым і сметанкі крыху. Але спачатку, чым нацерці бульбу, трэба засмажыць добра нашу грудзінку з цыбулі. З гэтага і пачнем. Ты пачнеш, а я хачу трошкі распавесці пра тое, што, ведаеш, і дзяды нашы, і, здаецца, і прадзяды, яшчэ і далей, у той бок, і ў наш час, усе шукаюць гэту папараць кветку. Дагэтуль. Яна дае магчымасць разумець галасы звяроў, птушак, дрэў. Яна можа даць магчымасць табе праз зямлю ўбачыць тыя клады, якія захаваныя, і шмат розных былічак пра тое, як знаходзілі людзі гэтыя клады, але не маглі ўзяць. Вось мне адзін дзядок распавядаў, што пайшоў ён на купалле менавіта шукаць гэты клад. І залез у такі гушар, што цёмна стала. І раптам гром, раптам нейкія маланкі, зямля задрыжала. Бачыць, з зямлі кветка такая з'яўляецца, вырастае вялікая, прыгожая. Ён кажа, чырвоная была такая вялікая. Ось, а пад гэтай кветкай торба грошай. І вось трэба было яму выбраць, ён распавядае. Ці ўзяць гэтыя грошы, каб быць багатым, ці ўзяць гэтую кветку, каб разумець галасы звяроў, птушак. Ну і што ён? Ну ён сквапны быў, кажа, я такі малады быў, сквапны, ухапіў гэтыя грошы і паляцеў. Ляту праз лес, хапаюць мне некія чэрці. Падляцеў да рэчкі, трэба было там уброд пераходзіць, некія русалкі. Ну, здаецца, што не давалі магчымасць вынесці, але да хаты прынёс гэтую торбу і такі задаволены на стол высупаю, паказаць ужо бацькам, там жонка сядзела, дзе ты быў там. Дзе ты падзяўся? Так. І ведаеце, што некія чарапкі на стале ляжалі, не было тых грошай, бо гэта быў закляты клад. І ён кажа, калі яшчэ раз пабачу такі цуд, то абавязкова не буду браць грошы. Буду браць кветачку. Лепей кветачку. Так, закидываем нашу грудзінку, наше сальца на патэльню. Хай яна там смажыцца. А мы гэтым часам пасячэм яшчэ цыбулю. Я так думаю, што нешта ён там прыбрахаў. Можа, ён гуляў, які грыбочак з'еў. Не той. Ну, пра грыбы трэба асобна збірацца. Можа, адразу нам тут рабіць дэгустацыю і распавядаць, што хто бачыць. То, можа, ведаеце, які грыбочак пабачыў, з'еў там і ўсё. І потым ужо і кветачка прымроецца, і ўсё, што заўгодна. Але вось цікава, ведаеш, што за гады працы, я амаль уже 40 гадоў займаюся беларускім фальклорам, экспедыцыяй, збіраю. У мяне няма ніводнай песні народнай, у якой бы гэта кветка ўпаміналася. Яна ёсць у легендах, у паданнях. Чаму? Не ведаю такой песні ні адной. Менавіта, каб было папараць кветка. Ну, цікава, я чытаў, дарэчы, што ёсць сапраўды такія папараці, у якіх споры, ну, усім ужо там з дзіцячага садка, напэўна, ўжо вядома, так, што папараць распаўсюджваецца, размнажаецца спорамі, і што ёсць некаторы від, у якога споры свецяцца ўначы. Але ў Беларусі такі не расце. Відаць, нашы беларусы дайшлі да тых мясцін, убачылі, запісалі гэта як фальклорысты, этнографы. І давай усе потым шукаць. Усім распавядаць, а ўсе потым пашлі шукаць. Так. Тому я кажу ўсім, шукайце як папараць кветку, таму што яна дае магчымасць не толькі разумець галасы звяроў, птушак,
Але і адзін на гок абразумелі сёння ў сучасным свеце. Так, цибульку отправляем. Я ось веду. Так, що, далі ми протягуємо, що робити? Треба нам зараз натерти нашу бульбу, як звичайно, як на драники. Я ось, Іван Іванович, так само ще читав, що ну, у різних, напевно, місцевостях такі особливості, коли ти йдеш уже по папороть кветку, то треба у такий гущар забратися, каб не було, так, і мовчать, і каб не було чувати ні собачого бреху з твоєї вёски, ніяких голосів, а у некоторих вёсках навіть треба було глишом пасти. Ці чули таке? Ну, праглышом може і ні. Я не веду, як кветка, але комари сожруть. Але і правда, тому що ті дерева, які ростуть для дороги, вони вже мають іншу енергетику. І ті рослини ми не збираємо лекові біля дороги, тому що машини проходять, люди проходять з різними думками і енергетикою, як зараз говорять. Тому зрозуміло, що у цих місцинах, куди не чуть брех собаки або города, так, цих шумів, то там, видать, мощнейшие рослины, потому что они, ну, натуры. Один от одного набираються то емоції і сили. Але інші кветки, про які ми доволі мало ведаємо, мене ж матуля збирала трави, і була така відома у Лідії травниця, вони ж так само можуть не святитися, але допомагати. Потому что сегодня уже нема этой информации, а у старых травниках есть, что ты повинен попросить пробачення, коли зриваєш кветочку, потому что она так само живое. Ну і у дерева так само, ми про це казали, здається, коли про Так, дерева. так. Так, помішаю криху. І далі натираємо. Ну, і якраз одразу можна зв'язати з ритуальними стравами, які відбувалися менавіта у часи купання і інших свят, тому що використовували все те, що було під руками, не треба було їхати ніде далеко і шукати інше. Ну, бабка, напевно, пізніше, хоча у білорусів, напевно, бульба круглий год не переводиться. Можна гімни співати. Ну? Ну і, до речі, які пісні так само шукати, у яких... До речі, коли у вас є такі пісні, зв'язані з папороть кветкою, а може сьогодні ось ми вспоминаємо бульбу, то ви вже Може про бульбу, дошліться нам про трошки. папороть кветку досилається, так. А слухайте, ну ось я згадав про те, що коли туди йдеш шукати папороть кветку, що треба мовчати і там у некоторых місцинах голеньким. А коли знайшов, там, здається, потім треба з гэтага гушару ісці і каб ніводнага, ой, каб Богу не молиться. Так. Напевно, так. Що там треба? Ну, раптом хто адшукає, що треба робити, як з ёй вертатися? Ну, знову, те, що я чув, це треба мовчати, каб це щастя, яке ти маєш у руце, не утекло від тебе, не для тіла. Ну, по-другому, я чув так само, що молитва тут не допомагає, тому що це сувязь з іншими істотами, будемо казати, святими і самим творцем, так? Ну, а потім, коли це правда заклятий клад, то доволі шмат перешкодів. Ти можеш не занести його до хати, можеш блудити до ранку. Черті будуть там. Ну, може, вони не тягати. черті, а нешта таке, будуть доволі шмат страхів. Сьогодні навіть ті люди, які вельми довго сидять біля комп'ютера, так само бачать чертей і страх є, тому що доволі шмат інформації. Але це вельми такі старожитні, мені здається, речі. Менавіта сьогодні молодь не вірить у те, що існувала така квіточка. Ну, слухайте, у этих оздоровленчих піонерських літниках, лагерах, там завжди, здається, все роўна, штогод ладзяць гэтыя святы, і ўсё роўна малыя бегаюць, а потым на гэтую папараць, там, папяровую кветку абавязкова прыжэпяць.
А я інше бачив у Москві, ну не в самій Москві, на семінарах, коли викопували звичайну папороть, або покривали її такою золотою фарбою. І уяви собі ніч, і цю кветку виносять до людей, і вона зіхотить, тому що вогнища і воблески гэты. І всі, давай зробимо фотоздимок. Перше, що роблять люди, коли це бачать, це сьогодні треба зробити селфі, фотоздимок на пам'ять. А що знайшли, ці знайшли, ці правда, ці ні. Це вже не вельми цікавить їх. Так, ну хвалитесь, Іванович. Я гляжу, що приїхали ви сьогодні з новими інструментами. Ось Акаренко той докладно, здається, Ні, бачу. всі три нові Акарини. А, всі три нові. Всі три нові Акарини у колекції. Але зовсім не так, я б сказав, нечакано для мене з'явилися у моїй колекції нові гуслі. Бачу у Фейсбуку, бачу. Гэта был фестиваль «Чудесные холмы» Галя Воложина. И там есть такой майстер Змитер Бачища, здається так. Там така нормальна тусовочка собралася. Вова Козлов зі своєю сім'єю з гурта «Релікт». Ну так, так. Там Майстри. есть ще Крамер з своєю жонкою. І ось ён вырабляе розныя гуслі. І, да рэчы, вось гэта падарунак мне, я кажу, я ўжо маю, ён кажа, але калі вы возьмеце мае, відаць, яны будуць гучаць і ў вашых праектах сольных, і ў Троіцы. Таму, калі мы дачакаемся зноў сустрэчы, як на Багач, яны рыхтуюць гэта зноў такую сустрэчу. Я пакуль падмяшаю. Ага. То мне здаецца, я падрыхтую некалькі песень на гэтым інструменце, таму што удоль по речечці, удоль по быстренькой, ой-ли, удоль по быстренькой. Так, ну що, нам потрібно ще убити сюди Яйки. парочку яєк. І знов не ведаем, што было перше, яйко ці куриця. Колькі ми вже передач над гэтым б'ємося? Б'ємося, все думаем, може хто з вас ведає. Насилайте. Ми все б'ємося. Посолити треба. Посолити. Іван Іванович дуже солене не любить, да? Але потім все одно підсолить сам. Коли що. Поперчить. Так. Відаць, цікаво, коли Троїця починала свою працю, недзе в 99-м году вже виїхав, новий состав. І столову лыжечку муки не забудьте. Яшчэ не было так шмат музычных, будем казаць, інструментаў народных у той час. А зараз, калі інтэрнэт адчыняеш, дзверы ў інтэрнэт, ёсць тыя, хто робіць акарыны, ёсць тыя, хто робіць гуслі. Дзяніс Сухі, гэта, зразумела, выдатная дуда, я прывозіў яе, жалейкі. І сёння ёсць такая магчымасць у людзей, якія цікавяцца беларускім фальклорам, народнай музыкай, музычнымі інструментамі нашых продкаў. Ёсць магчымасць набыць інструменты. І калі вось звяртаюся да нейкай літаратуры, напрыклад, у славян у свой час у кожнай хаце былі гуслі. Нават калі ты граць не ўмеў. А потым цар, ён новы указ, усе гуслі спаліць. І падводамі вывозілі і палілі. А навошта? Ну, лічыцца, што гэты інструмент, ён звязвае чалавека з космосам. Ён можа чароўны, як у казках, там, што пачынаюць на гуслі граць, а потым гэты цар будзе плясаць пад гэтыя гуслі. Можа і так. І ёсць лекавы сродак, калі гуслі кладуць на чалавека, і калі штосьці там баліць сэрца, зараз не ведаю, не ёсць я лекар, я музыка, таму калі нейкую такую струну адну Трэба, каб гэтыя вібрацыі супалі. Так, з хворым органам. І яны лечаць. Гусельная дрёма, так называецца. Вам трэба вывучыцца, якую там, на які орган. Можна як... Не, мне здаецца, я ўжо свой шлях... Дадатковы прыбытак? Так, гэта было б добра, яшчэ валізка на ёй крыж намаляваць чырвоны. І з аднаго боку несці гуслі, а з другога там
Ну і все. Таблетки. Ну, чому ні там? Кодировать можна. Можна, але я також хочу сказати, що у нас і так велика відказність. Те, що ми робимо, це знову-таки не кодировка, але ми пропонуємо людям вибрати і рецепти, і послухати які пісні, музичні інструменти. Тому, коли ти говориш, що я буду це робити, то ти вельми відказний. Ага. Так, ну що, давайте будемо... нам треба ще спочатку закинути нашу... Пригожусь. Ну так. Як там, Ось вона. як казали, треба... Шуфель. Добре засмажити. Ну, ми вже дуже добре засмажили. Я так думаю, що це знов-таки магія. Магія кулінарії, магія тих, будемо казати, наших страв, які були у продків. І вони, як папорозквітка, знов-таки розцвітають і дають можливість, що, по-перше, порозмовляти, посидіти за столом, поділитися тим, у кого які новини є. Ну, і магічно проучити які інструменти, які є у хаті. Ну, ці просто загорлопанець. А ні, для цього треба добре поїсти, ще кажуть, випити, але квасу, так? Так, ну що, викладаємо нашу бабку. Треба ще пам'ятати, що вона може підійматися у об'ємі, тому не треба закладати її зверху. Так, Іван Іванович? Так. Ось, Вершок я з'їм. Да? Ну, добре. Зі сметанкою. Сметанкою. Ось, до речі, зі сметанкою. Ну і благословити треба. Так. Уже подрихтував до От печки? сметанки. Можна зверху збризнути з неким тлушчем, а я все ж таки криху ось сметанкою так зверху так поплюхаю. Можна ж, да? Мені ще бабуля, видиш, що додавала? Доволі шмат цибулі і моркву так само. Так, а ёсць сапраўды, ёсць нават бабкі з морквы, гарбузовыя бабкі. Можа, калі ўжо тут будуць гарбузы, дык можам зрабіць. Так. Дарэчы. Полезно. Ну вось так. Іван Іванович, вам адказная місія. Добре, я вже Там прогрів. я ўжо падагрэў, раней все ўключыў, а цяпер благословляйте і адпраўляйте. Амінь. Все. Ага, закрываем. Ну, Закриваємо? ще беди, бабуля хрестила завжди. Да? Розні строви. Ну, так, Я не супроць. Можна. можна у думках. Можна. Можна не Всё, показувати. в думках Іван Іванович похрестив. Розні вірники є. Так, все, відправили ми нашу бабку в духовку і зараз чекаємо. Ну, прикладно хвилин 40 докладно. Танчим. Танчим. Я, може, під танець якраз посуд помию. Саме то. Так, Іван Іванович, наша бабка вже амаль-амаль готова, але ведаючи, як ми і наші глядачі люблять зеляніну, я все ж таки пропоную ще рубануть криху її, так? Ага, є пісня про укроп, здається, народна, що не рости укропі в городі. А я що-то догадався зараз, родинные песни, вспоминается бабка, или не та бабка, какой спекли, а наша Бабка-повитуха? Так, а наша бабка, бедная, ой, дайте бабцы до железного рубля. Я на без киёчка, на вулочку не идеть, я на пирожочков, а може и бабки, своим внучкам принесеть. Ось, з такою піснею довіряю вам відказну місію достати бабку. З'їсти і подякувати тобі. Так, давайте спочатку її достанемо. Могу? Можна. Треба доставати. Так. Так, давайте сюди. А куди тобі Ставимо поставити? ось сюди. Ставимо ось сюди. Гляньте, ну пригоже ж. Так. Возьмемо такі. Ставимо ножичок. Дякую, що довірили мені. Ну. Та ще не кожен кухар дає можливість. Так, постояла, набриняла. Так. Оп. Але цікаво так само, що ви бачиш на хресьбінах бабку садили в некий воз, а ми могли у корито посадити. І потім везли у корчму, каб вона знову таки усім проставила.
хто купіў бабіну кашу, тому што яна рыхтавала бабіну кашу. Так, талерочку. Давайте я могу скориночку гэтую, а вам ось такі уже сярэзінкі. Со смятанкой. Паволі. Ты боишься поправиться, а я ўжо не. Так, гэта мы абавязкова далей з гэтым паразбіраемся яшчэ. Так, смятанку хочаце? Ну, не Так, откажуся. ну, глядзіце, давайте я, напэўна, вось так побач пакладу. Так, і сабе. Чаму ж не? Вось так побач смятанку. Зелянінкі і адразу, ведаеце, вырастаюць крыллі і можна І ляцець. вось так, і мы вось так яшчэ можам гэта зрабіць. прыгажосць. Это мы в Строіцы былі, здаецца, у Рызе, і там быў таксама такі некі кухар, і ён мог на вялікіх талерках некія такія рэчы, нібы карціны рабіць, рассыпаць. Мастак. Калі ласка, відэлец? Смачна есці. Смачна есці. Смачна есці бабку. Вы хацелі бабку? Хацелі. Атрымайце. Памятайце, што можна бабку рабіць, нават, наколькі памятаеш, і з кабачкоў, не толькі з морквы і гарбуза, як мы ўжо казалі. Ну як? Фантастычна. А зеляніна мне нагадвае вясну чамусьці. Што гэта вясна прыйшла. Але бульба старая тады вясной яшчэ, не маладая. Ну так. А з якой лепш рабіць? Тут, Са ну, старой, відаць. У старой менш соку будзе, яна будзе больш плотная. А гэта такая больш пяшчотная атрымліваецца. Таму што больш яна сакавітая такая. Слухайце, бабка ёсць бабка. Я не ведаю, як можна яе. О, Трэба развітвацца. Паважаныя, дасылайце нам свае рэцэпты, калі яны у вас ёсць. рэцэпты Іван Івановичу песні. Ён заспявае песні, я прыгатую рэцэпт, і ўсё у нас будзе добра. На сёння развітваемся. З вами былі Іван Кірчук. І Сяржук Маркаў. Да пабачэння, да сустрэчы. Пакуль.